У эфіры рацыя вельмі падобна на тое, што ў Беларусі пачаліся адметныя працэсы, якія могуць прывесці да пэўных наступстваў. І вось каб сябе не падманваць, каб сябе не абнадзейваць, на сувязі ўзважаны беларускі аналітык Валер Карбалевіч. Вітаю вас. Прывітанне. Рацыя. Мне падаецца, што ў рэжыме яўна нешта адбываецца, так? Што у кожны момант могуць здарыцца сюрпрызы. Вам так не падаецца? Ведаеце, у свеце ўвесь час штосьці адбываецца, у беларускім палітычным свеце таксама адбываецца. Праўда, за 30 гадоў перамены не вельмі вялікія, скажам так. Але свет мяняецца, і рэжым беларускі спрабуе адаптавацца пад гэтыя перамены. Таму пэўныя працэсы ідуць, пра іх можна разважаць вельмі доўга, вельмі шмат. Вось складваецца ўражанне, што Лукашенка не мае паўнаты ўлады, што яго кантралююць, ці ён канкуруе з гэтымі пракрамлёўскімі генераламі. Як вы лічыце, якая там рэальная сітуацыя ў рэжыме? Я гэтага не бачу. Калі мы кажам пра некія абмежаванні у дзейнасці Лукашэнкі, то гэта пэўныя абмежаванні, звязаныя з павелічэннем залежнасці ад Расіі. Павелічэннем залежнасці эканамічнай. Гандаль сёння на 65% гэта гандаль з Расіяй. Энергетычная залежнасць, фінансавая, лагістычная, праз расійскія парты цяпер ідзе беларускі экспарт. Залежнасць у ваеннай справе, залежнасць у замежнай палітыцы, у ідэалагічнай, інфармацыйнай палітыцы. Вся беларуская дзяржаўная прапаганда, дзяржаўныя медыі фактычна транслююць канцэпцыю, ідэалогію рускага свету. Вось у гэтым плане мы можам казаць, што залежнасць Беларусі ад Расіі павялічылася. Але я не магу казаць, што павялічылася залежнасць Лукашенка ад свайго атачэння. Што тычыцца кадравай палітыкі, гэта прэрагатыва Лукашэнкі, і менавіта Лукашенка прызначае тых людзей, якіх ён хоча, і пазбаўляецца ад тых людзей, якімі ён незадаволены. Таму ў гэтым плане нічога не памянялася. У Беларусі існуе персаналісцкі рэжым, рэжым асабістай улады, і ў гэтым плане нічога не памянялася, ніякія генералы не дыктуюць Лукашенку, скажам, сваю волю, сваю пазіцыю. Все важныя рашэнні ў краіне прымае адзін чалавек, і вы ведаеце яго прозвішча. Шаноўная публіка, як вы лічыце, ці згодныя вы з Валерам Карбалевічам, што вось рэжым застаецца абсалютна персаналісцкім і што пракрэмлёўскія генералы насамрэч не маюць там такой улады, каб канкураваць з Лукашэнкам? Цікавае вашае меркаванне. Спадар Валер, што азначаюць, як вы лічыце, словы Лукашэнкі, што вось яму цяжка, што там людзі яго ненавідзяць, нават такое прагучала, што трэба перадыхнуць, што трэба маладых прывесці ў палітыку. Што это азначае? Раней вось на падобныя слабасці Лукашенка ніколі не ішоў. Калі казаць пра ягоныя заявы ў Александрыі учорашнія, то тут я б дзве прычыны гэтых заяваў убачыў. Першае, гэта трэба неяк дэзавуяваць ці змікшыраваць ці патлумачыць інфармацыю тэлеканала «Дождь» пра тое, што падчас саміту Шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва ў Астане Лукашэнку стала дрэнна. Пра гэта паведамілі шмат якія рэсурсы, беларускія і не толькі. І таму Лукашенко паспрабаваў неяк патлумачыць, што так, цяжка, цяжкі месяц, ліпень, 29 гадоў не заўважаў гэтага, а на 30-м годзе заўважыў, што ліпень цяжкі, што камунікаваць з насельніцтвам цяжка. Вось, мне падаецца, што гэта першая прычына, спроба неяк патлумачыць гэту сітуацыю.
І тым самым ён ускосна як бы прызнаў, што інфармацыя тэлеканала «Дождь» хутчэй за ўсё як бы блізка да рэальнасці. А другі момант, мне падаецца, тут больш тонкі. Магчыма, з гэтымі сваімі развагамі, што яму нелёгка, яму цяжка, а фактычна упершыню Лукашенко за сваё палітычнае жыццё кажа пра свой цяжкі менавіта фізічны стан. Раней ён казаў пра псіхалагічную стомленасць, казаў, што так, цяжкая праца, увесь час трэба на варце быць, увесь час мабілізаваны. Але што ж не зробіш дзеля народа. Да? То бок, казаў пра псіхалагічную цяжкасць, а цяпер упершыню пра фізічныя праблемы. Я мяркую, што Лукашенко хоча паглядзець на рэакцыю свайго атачэння, як будуць рэагаваць на гэтыя яго заявы. І другое, як бы паспрабаваць арганізаваць усенародную просьбу да яго, каб ён застаўся, каб нікуды не сыходзіў. І тут я звярнуў бы увагу на недаўняе інтэрв'ю прэс-сакратаркі Лукашэнкі Наталіі Эйсмонт, якая сказала, што мы ўсе будзем прасіць яго, нават патрабаваць, каб ён застаўся. Вось цікава паглядзець, ці будзе арганізаваны такі, ведаеце, усенародны плач з слоганам «Бацька, не сыходзь, бацька, заставайся». Будзе смешна, калі там працоўныя калектывы на сход сабяруць з рэзалюцыяй, з просьбай да Лукашэнкі зноў балатавацца на пасаду прэзідэнта. Не ведаю, ці дойдзе да такога стану, але вось мне бачыцца спроба неяк справакаваць такі ўсенародны плач з просьбай застаўся. Але тут плач не плач, прасі не прасі. Калі праблемы са здароўем, то чалавека можа проста не стаць у кожны момант. І што тады будзе з гэтым персаналісцкім рэжымам, спадар Валера, як вы лічыце? В персаналісцкім рэжыме няма механізма перахода ўлады да наступнікаў. І часцей за ўсё у такіх рэжымах знікненне першай асобы, знікненне ўладара выклікае палітычны крызіс. Ці будзе ён у Беларусі, як гэта можа адбыцца, мы можам толькі гадаць, наколькі тут у гэты працэс будзе ўплываць Масква, наколькі ў гэты працэс паспрабуе ўклініцца, скажам, беларуская апазіцыя, якая за межамі цяпер, як грамадства будзе рэагаваць, дарэчы. Тут шмат чыннікаў, якія прадказаць сёння наўрад ці магчыма, тым больш незразумела, у які момант гэта можа адбыцца. Адна справа, калі гэта адбудзецца хутка, іншая справа, калі гэта яшчэ гадоў праз 5-10, это зусім іншая сітуацыя. Таму прагназаваць цяжка. Я прагназую толькі, што хутчэй за ўсё гэта выльецца ў пэўны палітычны крызіс, бо інстытуты не працуюць, а тым больш Лукашенко дадаў яшчэ адзін інстытут, Усебеларускі народны сход, што яшчэ больш разбалансоўвае сістэму. І як гэтыя інстытуты раптам змогуць запрацаваць, гэта пытанне, на якое адказу сёння няма ні ў кого. Тут жа ж свае інстытуты ёсць у выгнанні, так? Вакол Святланы Ціхановскай, значыцца, вось гэта інстытуалізацыя, каардынацыйная рада. Як вы думаеце, гэта ўсё, гэтыя вось структуры дэмсілаў, яны ўвогуле могуць у перспектыве мець нейкую вагу на Беларусь, ці ўсё гэта несур'ёзна? Як вы лічыце? Цяжка сказаць. Безумоўна, перамены ў Беларусі будуць адбывацца знутры краіны. Вось гэта відавочна. Іншая справа, што на гэта можна ўплываць, у тым ліку звонку. У якой ступені гэта будзе ўплыў, наколькі ён будзе вялікім, у якім кірунку ён будзе, сёння адказаць нельга, но ва ўсякім разе
чым больш будуць гатовы гэтыя замежныя інстытуцыі апазіцыйныя да таго, каб неяк паспрабаваць уплываць на сітуацыю, тым лепш, скажем, рыхтаваць нейкія праграмы, рыхтаваць нейкія законадаўчыя акты. Що гэта добра, момант некага крызісу, тая палітычная сіла, якая прапановвае гатовыя варыянты рашэнняў, яна заўсёды мае перавагу. Все-таки нейкія перамены будуць адбывацца, таму што час бярэ сваё, людзі пабіраюць там у крайнім выпадку, так, калі раней там за смерць Лукашэнкі чаго-небудзь такого важкага не здарыцца. Ну што гэта мог бы быць за суб'ект, і альбо я не ведаю, сацыяльная група ўнутры Беларусі, якая магла б там быць генератарам пераменаў. Вось маеце думкі на гэты конт? Ну, самы верагодны сцэнарый гэта тое, што да ўлады пасля Лукашэнкі прыйдуць людзі з ягонага цяперашняга атачэння. І менавіта гэтыя людзі і будуць, хутчэй за ўсё, тымі самымі генератарамі перамен, да якіх, уласна кажучы, Беларусь саспела, Беларусь гатова. То бок сёння ківач, палітычны ківач настолькі моцна адхілены, падняты ў адзін бок, што сыход Лукашэнкі непазбежна будзе штурхаць гэты ківач у іншы бок. І нават людзі з сённяшняга атачэння Лукашэнкі пачнуць нейкія перамены. Наколькі яны будуць хуткія, радыкальныя, цяжка сёння сказаць, но самы верагодны сцэнарый – гэта менавіта людзі з цяперашняга лукашэнкаўскага атачэння будуць галоўнымі фігурамі тых перамен, якія рана ці позна здарыцца на Беларусі. Датычна гэтага атачэння прайшлі такія сур'ёзныя перастаноўкі адбыліся. Рыжынкоў стаў кіраўніком МЗС, вярнулі ў палітыку Пяткевіч са Злучаных Штатаў Амерыкі, выклікалі з Масквы Дмітрыя Крутога. Што ўсё это азначае? Гэта азначае тое, што Лукашенко рыхтуе сабе каманду дзеля эфектыўнага паспяховага правядзення новай прэзідэнцкай кампаніі. Гэта галоўная падзея бліжэйшая. Наступнага года увогуле бліжэйшая падзея, і менавіта новы кіраўнік адміністрацыі павінен быць галоўным менеджерам вось гэтай прэзідэнцкай кампаніі. Невыпадкова Лукашенко вельмі доўга шукаў, некалькі месяцаў шукаў чалавека на гэтую пасаду, бо мінулы кіраўнік адміністрацыі, скажем так, праваліў выбарчую кампанію 2020 года. І навучаны горкім досведам, Лукашенко цяпер імкнецца не паўтарыць 2020 года. Ну і вось новы кіраўнік адміністрацыі, новае кіраўніцтва адміністрацыі прэзідэнта і павінна, на ягоную думку, паспяхова вырашыць гэтую задачу. Ну вот под гэтую задачу і падбіраюцца людзі. Наколькі удалыя, ну, час пакажа. Рацыя. Спадар Валер, хочу спытацца ў вас пра важную рэч, так, вось сітуацыя з палякамі, беларуска-польскай мяжой, правакацыя з мігрантамі. Паводле вашай аналітыкі, ну, атрымліваецца, што эту правакацыю меўся арганізаваць Лукашенко, раз ён у Беларусі кантралюе сітуацыю. Хоць і наступствы былі відавочныя, што, ну, будзе пэўная рэакцыя, магчыма, сур'ёзная рэакцыя. І вось палякі выставілі ультыматум, паслалі сігналы, што мы тут можам транзіт чыгуначны перакрыць, транзіт фураў там і гэтак далей. Як вам увогуле бачыцца гэтая сітуацыя? Лукашенко быў вымушаны пайсці на саступкі, выпусціць хоць і маленькую, але пэўную колькасць палітвязняў. З 2020 года нічога падобнага не адбывалася, но атрымалася такая вось падвешаная сітуацыя. Ёсць спадзевы, што это можа да чагосьці прывесці. Дык вось як вам бачыцца увогуле сітуацыя з мяжой? Сітуацыя канфліктная, ситуация не новая. Апошнім часам яна пачала абвастрацца.
Безумоўна, галоўным чыннікам гэтае абвастрэння з'яўляецца дзейнасць беларускага палітычнага рэжыму і атака мігрантамі, і пастаянныя пагрозы ядерной зброяй, і агрэсіўная рыторыка і самого Лукашэнкі, і іншых афіцыйных беларускіх асобаў зразумела выклікае зразумелую рэакцыю з боку Польшчы. А наколькі тут Лукашенко самастойны ў гэтай палітыцы, пака цяжка сказаць. Скажем, калі пачаўся першы этап міграцыйнай атакі ў 2021 годзе, то там менавіта сам Лукашенко быў главнай фігурай, галоўным арганізатарам, які справакаваў, арганізаваў гэты крызіс, прычым ён не хаваў гэта, ён цяпер не хавае. Сказаў, што не будзем абараняць эту мяжу, няхай ідуць туды гэтыя мігранты. А вот цяпер трохі сітуацыя памянялася. Калі ў 21 годзе все гэтыя мігранты прыязджалі з краін Блізкага ўсходу і іншых краін поўдня наўпрост у Беларусь, то цяпер асноўная частка гэтых мігрантаў прыязджае з Расіі. І вось польскія памежнікі кажуць, што тых людзей, якіх яны там ловяць, памежнікі, расійскія візы. Вось, наколькі тут вялікая роля Масквы і наколькі тут Лукашенко можа гэта спыніць, і як бы цяжка сказаць, бо глубоковыя адносіны беларуска-расійскія знаходзяцца ў такім стане сакрэтнасці, пра што дабаўляюцца. Лукашенко з Пуціным пра гэта не ведаюць, мне падаецца, нават людзі з бліжэйшага атачэння Лукашэнкі. Таму тут у значнай ступені, канешне, роля Расіі, якая хоча з дапамогай мігрантаў ціснуць на заходніх суседзяў у рамках свайго вялікага геапалітычнага канфлікту з Захадам. Вось пра Маскву я хачу у вас спытацца. Пуцін загаварыў, што там трэба вось зноўку вярнуцца да пытання, саспець пра адзіную валюту, пра супольны парламент і гэтак далей. Вам не падаецца, што вось стратэгія Расіі адназначная? Гэта анексія Беларусі, паступовая пазбаўленне нас незалежнасці, што вот яшчэ гэты фактар трэба ўлічваць. Ці не, ці ніякой анексіі адбывацца не будзе? Я пока не бачу, што Расія прэтэндуе на тое, каб пазбавіць Беларусь палітычнай незалежнасці. Павелічэнне залежнасці адбываецца, яна ідзе паступова, паўзуча, і я пра гэта гаварыў у пачатку. Наконт пазбаўлення ўвогуле палітычнай незалежнасці я пакуль гэтага не бачу. Глядзіце, Путин прыязджае з афіцыйным візітам недавно вясной у Беларусь, незалежную Украину. Недавно быў міністр замежных спраў России Лавров, двухдзённы візит у Беларусь. Разумеете, министр замежных спраў не ездит, скажем, по российским регионам, не видать, там, Чечню, Дагестан, это не справа министра замежных спраў. А Беларусь приехал. На святкаванне Дня незалежности приехала российская делегация на чале с кіраўніком Дзяржаўнай думы Володем, министра обороны беларусаў. Усё гэта прыкметы того, что Россия так ці інакш, скажем так, паважае беларускую незалежнасць фармальна і хоча прадэманстраваць іншым краінам, найперш Украіне, што вось тыя краіны, якія сябруюць з Расіяй і варажуюць з Захадам, вось тыя краіны, ім нічога не пагражае з Масквы. Вот з такімі краінамі Расія гатова сябраваць, падтрымліваць і так далей. Таму вось прыклад Беларусі. Што трэба рабіць, калі вы не хочаце, каб іншыя краіны спаткаў лёс Украіны. Ну вот я такую логіку бачу, і в рамках гэтай логікі як бы анексія
полная анексія, пазбаўлення Беларусі палітычнай незалежнасці, яна не ўпісваецца. Вайна ва ўкраіне. Там таксама могуць быць непрадказальныя падзеі, як вы лічыце, ці паўплывае сітуацыя на расійска-украінскай вайне на тое, што будзе ў Беларусі? Безумоўна, гэта сёння галоўны чыннік вонкавы, які ўплывае на сітуацыю ў свеце ўвогуле, у рэгіёне ў прыватнасці і уж тым больш на Беларусі. То бок сёння менавіта вонкавыя чыннікі адыгрываюць, мне падаецца, галоўную ролю на тое, як будзе развівацца сітуацыя ў самой Беларусі. Але пакуль я не бачу таго, што Расія прайграе, Украіна і Захад выйграе гэту вайну. Вось пакуль такога не бачна, бачны некія прыкметы таго, што Захад гатовы неяк дамаўляцца з Расіяй. Вось калі гэта адбудзецца, то рэжым Пуціна і рэжым Лукашэнкі, скажам так, зацэментуецца, забетаніруецца, і тады цяжка ўвогуле будзе намарыць пра нейкія перамены. Вось гэта самы дрэнны сцэнарый, які можа чакаць тым ліку і Беларусь. У сувязі з рознага кшталту падзеямі і мяжа, і што там у рэжыме адбываецца, і знешнепалітычныя там розныя падзеі, такое вось складваецца ўражанне, што вот это вось зараз вось гэты млын будзе круціцца і нешта адбудзецца. Калі казаць пра некія палітычныя дынамікі, то вялікіх перамен я не бачу. Вось хіба што нечаканасць — гэта вызваленне невялікай часткі палітвязняў. Гэта трохі нечакана і не да канца зразумела, у чым логіка і каму тут сігналы падаюцца, бо сігналы вельмі супярэчлівыя. Вось, но бачыце, ёсць рэчы, якія прагназаваць немагчыма. Напрыклад, та же сітуацыя са здароўем Лукашэнкі. Немагчыма прагназаваць, таму як тут можна спрабаваць ацаніць, што нас чакае. Пакуль я бачу, што пэўны статус-кво захоўваецца, і я б не чакаў нейкіх блізкіх і радыкальных пераменаў, але гэта, бачыце, любыя прагнозы будуюцца на тых трендах, якія былі раней, якія працягваюцца цяпер, і як бы бачыцца, што гэтыя тренды будуць працягвацца ў такім жа выглядзе і далей. Все прагнозы будуюцца вось менавіта на такіх заканамернасцях. А вось калі раптам тренды ламаюцца, мяняюцца, вось гэта называецца чорны лебедзь, і гэта непрадказальна, гэта ніхто не можа прагназаваць, і такія прагнозы ніхто не можа даць. Будучае невядома нікому, нават астролагам. Шаноўная публіка, бачыце, такое відэа для ацверазення. Паважаны палітычны аналітык Валер Карбалевіч узважана падыходзіць да сённяшняй сітуацыі. Мы на нашых каналах спадзяемся, што тыя падзеі, якія адбываюцца, што хутка здарыцца нейкі такі гістарычны эпізод, які можа быць нават увойдзе ў падручнікі. А што думаеце вы? Ці пачнецца развязка ў хуткім часе? Цікавае вашае меркаванне. Спадар Валер, шчыры дзякую вам за вашу аналітыку. Калі ласка.